Іван Шамякін, Полесская Мадонна. Надзею разбудзіў першы певень. Ён галасіста кукарэкаў, ці не на плоце, што адгароджваў іх двор ад суседскага. Не адразу адляцелі ўявы таго, што яна бачыла ў сне. А бачыла яна харч, гару харчу. Мяса, сала, смятану, цыбулю, капусту. Пакутлівы сон. Здалася б, што страшнае ў тым, што сніш такое багацце. А страшнае тое, што ў доме пуста, і галава забіта аднымі думкамі, чым накарміць дзяцей. Таму і сніш штоноч, зыркае полымя ў печы, і мноства чугункаў і гаршкоў, якія ліжа полымя, і гара прадуктаў на стале. Крык пеўня і світанак, што заліваў праз вокны іх бедную хату, вярнулі надзею да горкай рэальнасці. Прабуджэнне заўсёды прыносіла страх. Пасля такога сну ён быў асабліва вострым. Чым накарміць дзяцей? Божа мой! Успомніла, што на сённяшні дзень у хаце няма і акрайца хлеба. Жах! І цыбульку пашчыпалі ўжо Юлька ды Юрачка. Прасіла іх, маліла, лаяла. Пагражала карай. Дайце цыбульцы вырасці. Ды як можна караць галодных дзяцей? Іван Шамякін, бацькі і дзеці. У нашай вёсцы дзве сястры былі, Уліта і Марфа. Правда, у нашай вёсцы жыла адна Уліта, а Марфа пайшла замуж за раку, кіламетраў за 20. І няроўны іх лёс быў. Уліта жыла бедна-бедна, але затое дзяцей яе поўна хата. Як кажуць, што ні год, та прыплод. А Марфа за багатым чалавекам раскошвала. Але Бог і не даў ні аднаго дзіцяці. Гаравала яна ад гэтага. А пасля папрасіла ў старэйшай сястры, каб аддала на ёй малодшую дзяўчынку. Тая ўжо 9 у хаце была. Схадзілася Уліта, хацелася ёй шчасця для свайго дзіцяці. Бо як мы тада шчасце разумелі? Багатая, з пасагам, значыцца і шчаслівая. Узяла Марфа немаўлёнка, каб яно нічога не разумела і не ведала. І за маці яе лічыла. Гады 3 ёй ужо было, а можа 4 ішоў. Калі аднойчы прыйшла Уліта на свята у госці да сястры, пагасціла 2 дзянёчкі, пацешылася са сваёй ганачкі, дадому сабралася. Сястра ўжо на дарогу добрую кастру гасцінцаў налажыла і сама пайшла правесці. Ну і ганачку з сабой взялі, дзяўчынку. Ідуць, размаўляюць. Далёка зайшлі і бачаць, змарылася малая. Марфа кажа ёй: «Дай я тебе, дачушка, поднясу». А яна в адказ: «Мамачка, нехай мяне цёця поднясе, у яе рукі мягчэйшыя». Пабялела Марфа. Злосць апанавала яе, расціла 2 гады, пясціла, і цяпер яна вось як, рукі яе цвёрдыя. А Уліта вось-вось заплача, слова не можа вымавіць. Марфа злосна пытаецца: «Дык можа ты і пойдзеш да цёці?» «Пайду, мамачка, пусці мяне». Не вытрымала Уліта, кінулася да ганачкі, сціснула за рукі. «Дачушка, ты ж моя мілая, соніка ты маё ненаглядна. Ды хіба я цяпер зараз каму-небудзь аддам? Даруй ты сваёй дурной маці, не крыўда, сястра, не аддам я тебе яе больш, не аддам». Вось яны якія матчыны рукі, самыя мазолістыя, шурпатыя, але ўсё роўна самыя мяккія. Дзіця не ж падманеш, яно разумее сапраўдную ласку. А ганачка што ж, вырасла ў сваёй беднай хаце. Нішто сабе. Цяпер сама ўжо маці, 2 дзетак мае. У калхазе нашым працуе. Баявая такая жанчына. З гонарам за гэту баявую жанчыну скончыла расказваць старая.